Шановные коллеги, дорогие сябры, мы з вами працягваем гаварыць пра здароўе. І нават калі ў часе сённяшняй лекцыі значна часцей, чым слова здароўе будзе гучаць слова хвароба, у любым разе ўсё будзе накіраванае, уся наша гаворка будзе накіраваная на знаёмства з тым скарбам, з тым дужа разнастайным, дужа вельмі распрацаваным комплексам народнай медыцыны. Сёння мы з вами будзем гаварыць пра дыялектную шматстайнасць магічнага лекавання. Што я мела на ўвазе пад такой назвай? Тое, што наша перажыванне болю культурна абумоўленае. Гэта азначае, што мы хварэем на тыя хваробы, пра якія ведаем. Мы перажываем, як бы звяртаем увагу на тыя сімптомы, пра якія ведаем. Мінулы раз мы гаварылі, што у сённяшнім жыцці это вельмі відавочна на тых прыкладах, калі мы звяртаемся як бы ў даведнік, такі своеасаблівы даведнік у інтэрнэт-прастору. Вось пачулі, дзесьці там штосьці баліць, што гэта можа быць такая і такая хвароба, хуценька шукаем пра яе звесткі ў інтэрнэце. І вось, пачаўшы гартаць гэтыя інтэрнэт-сайты, прысвечаныя здароўю, медыцыне, мы ў сябе абсалютна так рэальна знаходзім цэлы шэраг хваробаў, пра якія, можа, ніколі і не чулі. І нават калі б, была такая хвароба, як там яе назваць, якая там боцькі, бегемотькі, не знаю, у якой да сімптомаў якой адносіцца, там хочацца салодзенькага, хочацца не ўставаць раніцай, хочацца паглядзець штосьці цікавае. Вось шэраг сімптомаў мы пачыталі, ага, у нас яны ёсць, першае, другое, трэцяе, пятае, все, мы хворыя на гэту хваробу. Прыблізна, я, конечно, тут так перабольшваю, але прыблізна такая ж карціна разгортваецца і ў сістэме магічнага лекавання народнай медыцыне ў нашай вёсцы. Так здарылася, так ёсць, што фактычна адзін і той жа клімат. Так, учора засыпала гарадзеншчыну снегам, у нас больш дажджу было, чым снегу. Тым не менш, вельмі блізкае надвор'е, вельмі блізкі ландшафт, геаграфічная прастора. Культурны ўзровень таксама не так ужо і адрозніваецца на захадзе, ўсходзе ці там на поўначы і поўдні. Але рэестр хваробаў даволі адрозны. І калі мы пачнем пералічаць многія хваробы, то прадстаўнікі розных рэгіёнаў Беларусі скажуць, да мы пра такое ніколі не чулі, што гэта за дзіва такое. Але ўсё гэта яшчэ раз падводзіць да высновы, што мы хварэем, і мы звяртаемся да тых сродкаў, пра якія ведаем. Ой, не гартаецца прэзентацыя. Мінулы раз асаблівая такую, можа, здзіўлення, альбо проста стала для маіх слухачоў новым той тэзіс, што частка хваробаў, яна уваходзіць у мікракосм чалавека, што пэўныя хваробы надзяляюцца характарыстыкамі абавязковасці, і таму пры рытуальна-магічным лекаванні не імкнуцца, каб гэтыя хваробы адназначна знішчыць, а кіруюцца да таго, каб устанавіць з імі пэўныя парытэтныя дачыненні. І мы з вами гаварылі, што цэлы шэраг хваробаў можна залічыць да такой вялікай катэгорыі пад назвай сваё-чужое. Любая хвароба чужая. Назваць штосьці адназначна сваім цяжка. Тым не менш, мы з вами пра частку такіх хваробаў пагаварылі, але зараз, улічыўшы, што якраз гэта сфера аказалася такой даволі дзіўнай, я адмыслова хачу спыніцца на ёй больш падрабязна.
і звярнуцца да пэўных вось болек, якія для нас сёння якраз, ну, не для кожнага, конечно, з нас, але ў цэлым на тэрыторыі Беларусі вось можна залічыць да катэгорыі сваё-чужое. Вось колькі словаў у нас было пра так званы залатнік. Па-іншаму ён можа звацца вось залатнік, доннік, доннічак, донніца. Гэта такі орган. Як кажуць бабулі, сцвярджаюць, што гэты орган ёсць абсалютна ў кожнага чалавека. Ён знаходзіцца вось недзе там у жываце, недзе там за вот пупом. Але у здаровым стане натуральна чалавек яго не адчувае. І толькі пачынае балець там, вот ён як бы сыходзіць са свайго месца, гэты залатнік, і пачынае як бы вандраваць па целу чалавека, калі альбо падарвецца чалавек, часцей за ўсё, як правіла, калі падарвецца, это значыць, калі нешта вельмі цяжкое падыме. Залатніком называецца і жаночая матка. І тады вот болей узбунтавання гэтага залатніка пасля, асабліва пасля родаў, але і ў шэрагу іншых выпадкаў. Цікава тое, што вось залатнік прыпісваецца і мужчынам таксама, нягледзячы на тое, што перадусім залатнік – это матка. І якраз вот это уяўленне пра матку, якая ёсць гэтаксама і ў мужчын, яно вельмі шырока распаўсюджана. І значна шырэй, чым толькі ў еўрапейскай прасторы, як бы такая індаеўрапейская наша даўніна. Іншая справа, што пад рознымі назвамі для ўсходнеславянскай прасторы, перадусім для беларусаў гэта залатнік, хаця ёсць і іншыя назвы. Калі вот мы возьмем зону Загароддзя, это там, дзе Пінскі раён, Іванаўскі, Ганцавіцкі сюды бліжэй, там гэтая хвароба называецца ўраз, альбо враз, кажуць, але ў асноўным залатнік. То у заходняй Еўропе, вось асабліва ў немцаў, гэта хвароба так і называецца матка, як бы лемута. І вот, можа, сюды яшчэ далей. І я гаварыла мінулы раз, што якраз залатнік як той орган, які ёсць у кожнага з нас, і таму, калі мы вот звяртаемся да народных спосабаў лекавання гэтай хваробы, мы не імкнемся залатніка выдавіць з цела, некуды яго прагнаць, знішчыць, абрэзаць і гэтак далей. Мы імкнемся паставіць яго на месца. Вот адна з замоваў. На сайце беларускага калегіума ўжо ёсць замова вось ад Марыі Івановны Шэраш, адна з знахарак вось беларускага Палесся, вельмі пазітыўная. Ужо толькі глядзець і слухаць яе, это ўжо як бы своеасаблівая народная медыцына. Але вось адна з замоваў ад залатніка. Ой, пераскочыла назад. Святой прачистой поклонюся, прачистая маці, приступи до помочі, золотника уговорати, золотник золотниченьку, добрый человеченьку, сядь себе на місячку, на золотом кріслечку, пока я тебя не знала, я не уговорала. Я знаю, я уговораю, я словами був з помощью, приступиш ти, Господи, до помочі, щоб ти не ходив, не шумував, боков не закладав, криві не розвівав, білого тіла не ламав. Яка я матка родила, така і обгородила, себе на місячко посадила. Вось гэтае змяшчэнне органа на месцічка – это вельмі важная стратэгія народнай медыцыны у дачыненні да тых хваробаў, якія онталагічна ўваходзяць, так бы мовіць, у мікракосм цела. Мы іх не выдаляем, не выкідаем, не спальваем, не там знішчаем. Мы адпраўляем іх на месцачка. Вось гэтая хвароба залатнік, ці враз, ці матка, вот як яна называецца ў розных наших раёнах, на самой справе хвароба вельмі міфалагізаваная. Мы зараз, можа, не кожны падазравае, што такая яна ёсць. І на вот гэты орган, ён у шэрагу мясцовасцяў
як беларусаў, так і іншых народаў свету, уяўляўся ў вобразе жабы, лягушкі, альбо ў вобразе чарапахі. Словам, гэта тыя хтанічныя істоткі, ніжнія істоткі, якія звычайна жывуць у зямлі, у вадзе, альбо нават у вобразе змяі. Вось там на самым першым слайдзе, я ўсё ж таки вярнуся, калі да залатніка звяртаюцца як нават да змяі. 3 залатнікі, 3 падымкі, 3 гадзюкі. У адно месца сойдзіцеся, адзін з адным заключыцеся. Ці ў іншых тэкстах залатнік як бы ўяўляецца вось такімі валасамі, як бы са стрэламі. І вось тут адмыслова на гэтых сярэднявечных гравюрах са старых медыцынскіх кнігаў можна паглядзець на такую будову света. І вось тут, гледзячы на гэтыя прыгожыя карцінкі, колькі словаў сказаць пра тое, што будова цела чалавека у традыцыйнай культуры раўнавалася да космоса. Космос у нас, ён складаецца як бы з 3 такіх роўнавялікіх частак: верх, низ і сярэдзіна. Чалавек, чалавечае цела бачыцца ізаморфным космосам. Гэта там вось макракосмос, тут мікракосмос. Адпаведна, чалавечае цела па шэрагу параметраў гэтаксама уяўлялася складзеным з 3 частак. Конечно, гэта рэканструкцыя. Вось бабуля такая, як Марыя Івановна, не будзе пра гэта казаць. Тым не менш, вялікая колькасць тэкстаў дазваляе нам рэканструяваць вось такія ўяўленні і ўбачыць вось 3 гэтыя складнікі. І тады у лоне чалавека, яго чэрава, вось ніжняя сфера, палавая сфера, яна як бы на сімвалічных роўнях атаясамліваецца менавіта з зямлёю. І па той логіцы, калі вось низ космоса, а гэта земля, вода, вось усё тое, што ля каранёў сусветнага дрэва і нават пад імі, яно, як правіла, засяляецца гэтымі хтанічнымі істотамі. У зямлі жывуць чарвякі, жывуць змеі, там вось па ёй скачуць лягушкі, жабкі, чарапахі. Вось это ўсё хтанічныя істоты. І таму па той логіцы, калі низ зямлі засяляецца такімі істоткамі, то і чалавечы низ, ён гэтаксама як бы засяляецца вось тымі ж самымі істотамі. Той жа лягушкай, той жа, можа быць, чарапашка, ці асабліва змеі, чарвякі. Мы зараз да іх пойдзем. Вось гэтыя здымкі, якія мы тут бачым на прэзентацыі, гэта так званыя воты, вацівы. Гэта вот такія аброкі, тыя падарункі, якія прыносілі ў царкву, это з заходняй Еўропы, канкрэтна здымкі з Германіі, пры тых ці іншых захворваннях. Вось калі ў жанчыны былі пэўныя праблемы з маткай, яна не магла зацяжарыць, альбо доўгі час такая была пасляродавая хвароба. Вот якраз тут унізе мы бачым, што каралева, там, дзе чарапашка, каралева, яна звяртаецца з просьбаю, з малітваю да Божай Маці і якраз просіць аб дзетанараджэнні. І вось у якасці такога паднашэння, у якасці ваціва мы бачым хтанічную істоту. У нас таксама ў Беларусі гэта вельмі прынята, вось такая практыка ваціваў. Праўда, лягушак я не бачыла, часцей гэта выявы альбо вось рукі, ногі, там галава, сэрца, штосьці такое. Тым не менш, мы яшчэ раз бачым пра тое, што як бы у нашай сярэдзіне, у мікракосме можа быць орган у выглядзе пэўнай хтанічнай істоты. І ён там жыве, ён там спіць, а як у замовах там для яго мяккія падушкі, там такая пасцелька слаўная, ён там сабе сядзіць на сваім месцічку, на залатым крэслічку. Калі ж нешта здараецца благое, ён пачынае вандраваць па целу і выклікаць болі і пакуты. І таму гэты орган
зноў жа не выганяюць з цела, яго усаджваюць на сваё месца. Мы вось так крок за крокам падыходзім да таго, што у нашым целе, аказваецца, можа быць вось гэта хтанічная істота. І такім чынам шэраг хваробаў можа атрымаць увасабленне ў выглядзе воласа, чарвяка, змея. Прычым не проста нават неяк асобны орган, але вось тут як бы два такіх запісы паказальных пра тое, што нават органы, нашы ўнутраныя звычайныя органы могуць у выніку хваробы абрастаць валасамі. Вось Паўліна Ільюшчыц, вельмі такая знакамітая шаптуха з Салігорскага раёна, расказвала, што вот калі вельмі цяжкі задаўнены перапалох, і вот чалавек ужо фактычна не жывы, не мёртвы, і вот звяртаюцца да знахара. Знахар у як бы выніку пэўных сваіх працэдураў кажа, што нічога не будзе. Ужо сердца, косы мойны кажуць, валасамі абрасло у выніку пярэпалаху. Ці наогул пры пярэпалаху адна з вельмі частых такіх магічных працэдур – это выкачванне хлебам, альбо попелам, альбо нават вось матчыным малаком. Калі спужаны чалавек, часцей за ўсё дзіця, але зусім не абавязкова, яму спінку па грудках качалі вось мякіш хлеба. І потым глядзелі, што ў гэтым вот хлебе там поўна валасоў, не разарваць, як бы ўсё адно, як там, адкуль яны браліся. Часам кажуць, што гэтыя валасы, калі дзіця спужалася сабаку альбо кота. Але зусім не абавязкова. Вось такі валасаты хлеб альбо попел часцей за ўсё у выніку абсалютна любога пярэпалаху. Гэта паказвае на тое, што хвароба, яна ўнутры нашага цела як бы матэрыялізуецца ў тых же волосах. Волос, чарвяк, змей – это все як бы, так назовем их синонимы, вось по таким узрастанию. Гэта яны ўсе зводзяцца да аднаго вось архетыпу, это все як бы складнічкі аднаго вобразу. Наступная як бы хвароба, пра якую, я думаю, што большасць вось чула, не дай Бог нікому з ім сутыкнуцца, это валасі. Кажучы на медыцынскай гаворцы, гэта кастаеда, альбо вось панарыцый, калі ўяўляецца, што у пальцы, часцей за ўсё ён у пальцы, хаця нават кажуць, што і глаўкома это валасей называюць таксама, заводзіцца чарвяк. Вельмі на абмежаванай тэрыторыі, асабліва гэта вось віцебскае падвінне, нават асобныя раёны, кажуць, што валасень бывае тады, калі ты увойдзеш вось у ваду і табе ў цела ўб'ецца гэты волас. Але часцей за ўсё кажуць, што валасень можа быць нават з вачэй, ад таго, што цябе сурочылі, альбо вось, у выніку пэўных чарадзейскіх маніпуляцый. Хаця вот такімі рацыянальнымі прычынамі, калі так можна сказаць, рацыянальнымі прычынамі, гэта калі незагойныя раны, якія доўга ніяк не могуць прыйсці да нормы, калі ўжо запаленне перакідваецца на костку. Пры выліванні валасня, яго выліваюць, это цэлая магічная аперацыя, калі вось пальчык кладзецца ў каласы і ліецца гарачая вада з пэўнымі словамі, вот як бы інтэнцыя вот этих замоваў от валасня на тое, што выходзь волас выходь на колас. Сапраўды кажуць, што каласкі будуць усе проста скручаны, сплеценыя вось такімі валасамі. Як бы жывы чарвячок нібыта выходзіць з косткі, з пальца. Наступная хвароба таксама наўпрост звязаная з чарвякамі. Зубны боль.
Вось гэта ўжо тое, праз што мы прайшлі абсалютна ўсе. І калі мы гаварылі пра залатнік, пра матку, што ўяўленне пра гэта характэрнае для ўсёй тэрыторыі Еўропы, то этыялогія зубнога болю як проникнение у зуб червяка – это сусветная универсалия. А записи про гэта паходзяць з абсалютна ўсіх частак зямнога шара. Характэрныя яны для беларусаў. Вось тут запіс Пяткевіча, які расказвае пра каваля, вось які лячыў зубы тым, што якраз вось даставаў з хворага зуба гэтага чарвячка. І нават калі мы будзем глядзець вось на той паедзены карыесам зуб, можа, мы тут і міфалогіі то асабліва ніякай не пабачым, а вось гэтыя хады, якія выядае карыес, яны на самой справе могуць паказаць нам вот, на тое, што там ходзіць нейкая вот такая жывая істотка. Але што цікава, і зноў жа мы з вами звернемся вот да той міфалогіі з 3 часткамі свету, дзе у нас ёсць вось верх, низ і сярэдзіна. І вот той змей, які месціцца ля каранёў сусветнага дрэва, які набывае цэлы шэраг значэнняў самых розных, але ў тым ліку, як вот той змей, які захаваў даброты, які захаваў вось ваду зямную, ён становіцца аб'ектам палівання перуна. Вот калі мы нават уявім сабе, ці суаднясем выніку пэўных рэканструкцый, а гэта ўжо вельмі шырока праведзена, гэтага змея з воласам, то мы узгадаем вельмі такі у свой час раскручаны і папулярны міф, які называецца асноўны міф славян, які зводзіцца да таго, што на гэтага змея воласа будзе паліваць менавіта пярун. І ён будзе паліваць менавіта громам, маланкай. І вось мы пачынаем глядзець, вот як бы перабіраць беларускія замовы ад таго ж зубнога болю. І глядзім, праменька з запісаў Федароўскага. Баляць мне зубы, б'юць пяруны, не ў сосны, не ў дубы, але ў мае зубы. Бачыце, пярун б'е свайго супраціўніка прямо туды, дзе ён сядзіць, на дадзены момант у зубе. Пра гэта можна таксама шмат гаварыць, але ідзем далей. Такім чынам, ізноў жа паўтаруся, згодна з міфалагічнымі ўяўленнямі, у целе чалавека этыялагічна, як бы так зададзена, што ёсць пэўная субстанцыя чужая. Памятаеце, мы гаварылі пра легенду, прыйшоў чорт, патыкаў, наплюваў, Бог вывернуў унутр, усё гэта засталося ўнізе. І вось гэта чужое ўнутры, яно вельмі часта у вераваннях, павер'ях і асабліва ў народнай медыцыне набывае вобраз чарвяка, змея, чарвяка. Все-таки змею там можа не дужа ёсць дзе змясціцца, чарвяка. Вось тут на гэтым слайдзе я адмыслова прывяла некалькі сведчанняў з розных, не толькі беларускія, вось тут украінскія, польскія і нават нямецкія прыклады, якія паказваюць на універсальнасць падобных уяўленняў. Вось калі гаварыць пра нямецкую традыцыю, то там кожны орган цела, ад мозга і нават частка цела, там пальцы, сэрца, печань, скура, маюць свайго чарвяка. І вось так яны і называюцца, вось там і херцвурам, і ауганвурам, які сядзіць у вачах. Чарвяк, вурм.
Калі мы будзем глядзець на больш украінскую традыцыю, часткова на нашу палескую традыцыю, то там мы ўбачым нам такое даволі знаёмае слово. Є така глиста, як рышы. Мы пачынаем гаварыць пра глісту. І вось тут, можа, хтосьці з нас чытае час ад часу вось медыцынскія сайты ці публікацыі ў навукова-папулярных часопісах пра медыцыну ў цэлым. І вось у такім каля медыцынскім дыскурсе вельмі папулярнае на вось гэты час меркаванне пра тое, што глісты то ёсць у кожнага з нас. І што выдаліць іх не так-то і проста. І нават вось з польскіх запісаў напраўдзе кожны чалавек глісты мусіць мець. Інакш бо не жыў. Інакш бо не жыў. Вось такая катэгарычнасць. І калі звярнуцца да народна-медыцынскіх беларускіх уяўленняў, гэта ідэя гэтаксама праводзіцца. Ёсць у нас глісты. Ёсць. І кажуць бабулі, вот там, у выніку тых ці іншых маніпуляцый, асабліва, што тычыцца дзетак, калі іх вельмі шмат, іх трэба выганяць, але, як кажуць, але ўсё роўна нешта мусіць застацца. І вот пра гэтыя сайты я нездарма загаварыла. Не так даўно сама натыкнулася, што у Японіі пачалі ствараць такія пігулкі, капсулкі такія, дзе якраз вось глісты, толькі, можа, не проста глісты, якія на слайдзе такія страшныя вось пачваркі, а як бы артыкул зводзіўся да таго, што чалавек у сваім імкненні да стэрыльнасці, мы вельмі часта мыем рукі, і ўсё мыем, асабліва зараз у часы пандэміі, што мы дайшлі да таго, што мы вымылі са свайго арганізма пэўныя мікраарганізмы, якія нават патрэбныя чалавеку для стрававання. І вось якраз у Японіі вынайшлі такія пігулкі. Я гэта пераказваю на ўзроўні, і зноў жа падкрэслю, што гэта навукова-папулярныя сайты, тым не менш. Мы ўвесь час ходзім вакол гэтага ўяўлення, што ўнутры кожнага з нас ёсць нейкая існасць, як правіла, у чарвекападобным, змеепадобным, воласападобным выглядзе. І вось тут, параўноўваючы, мне гэта вельмі цікава, это адна з такіх маіх захопленасцяў, калі так можна сказаць, супастаўлення беларускай медыцыны заходнееўрапейскай, прынамсі нямецкай. Я звярнула ўвагу на такую не проста тэндэнцыю, але я б сказала нават заканамернасць. Калі у нямецкай традыцыі вось хваробы часцей за ўсё уяўляюцца у выглядзе чарвяка. Вот это той чарвяк, які жыве у кожным органе і як чарвяк кожнага болю. То для беларусаў характэрна тое, што гэта волас. У нас волас. Вось сэрца кусыма обрасло, у нас той жа валасень, у нас катаракта, як таксама можа называцца валасень, і цэлы шэраг хваробаў, ён мусіць быць выдалены альбо уяўляецца у выглядзе менавіта воласа. І нават чарадзейства, а вот гэтыя фрэймы, чарадзейства і хваробы, яны вельмі блізкія. Это і тое як бы адступленне ад нормы. То чарадзейства якраз гэтаксама вельмі часта увасабляецца ў такім, вот у нас это комплексе
валасоў. Там і нават пра чараўніцу кажуць, вот яна там такая баба гадкая, у яе у роце волосся парасло. У роце волосся парасло. Але рухаемся далей. Ну і наступная вось хвароба, якая на першы погляд якраз і звязваецца вот з валасамі, нам уяўляецца, што гэта хвароба валасоў. Вот это той самы каўтон, пра які мы пачалі гаварыць з вами мінулы раз, і пра які мне хацелася б сёння расказаць вось больш падрабязна. Сама гэта назва, вось спліка полуніка, яна паказвае на тое, што хвароба як бы уваходзіць ці з'яўляецца такой этнічнай уласцівай для палякаў. І нават нямецкая назва вот Weichselzopf, віслянскі каўтун, вось у этымалагічных слоўнікаў нямецкай мовы таксама вось, што гэта той каўтун, які на Вісле, што это той каўтун, тая з'ява, якая характэрна для вось менавіта для палякаў. Тым не менш, у слоўніку Уладзіміра Даля мы можам знайсці такі паказнік, як вось літоўскі каўтун. І вот ён падае з тлумачэннем бранныя літвін. Ну, хто літвін, як бы разумее. А часткова гэта хвароба звязвалася і з яўрэйскім светам. Вось мы гэтаксама бачым адну з назваў. 19 стагоддзе – это проста бум цікавасці да каўтуна. На сярэдзіну 19 стагоддзя было зафіксавана, увага, больш за 900 тых ці іншых па ступені распрацаванасці і глыбіні прац. І як паказваюць даследаванні, гэтая хвароба была вядомая ў Польшчы, Літве, Расіі, Венгрыі, Сілезіі, Трансільваніі, Прусіі, радзей па Рэйну, Швейцарыі, Галандыі, ў Парыжы. 1839 год было такое сведчанне. І падарожнікі, якія ездзілі па тэрыторыі Беларусі, яны, як правіла, звярталі ўвагу на гэту хваробу. Звязвалі яе часцей за ўсё з беднасцю, з кліматам, казалі, што гэта выключна палеская хвароба, што вось это той такі дух, які ідзе вот ад балотаў, выклікае гэту хваробу. І якраз на і тыя ж радкі Некрасава, якія мы ўзгадвалі мінулы раз, што гэта хвароба беднага, забітага, бруднага, неабмытага, хворага, занядбанага беларуса. І гэтыя стэрэатыпы, яны аказаліся даволі жывучыя. Ну і пра палесе, пра там бруднасць, пра забітасць і гэтак далей. Але мы глядзім на мапу на прэзентацыі. Мапу рабіў Тимофей Авілін, дзякуй яму. Гэта на 2 гады таму. Зараз гэтых кропачак значна больш. Это фіксацыі уяўленняў пра каўтун на тэрыторыі Беларусі. Мы ўжо бачым, што ні пра якую палескую хваробу гаварыць не даводзіцца. І можа вы там убачыце вот такі згустак кропачак, вось там, дзе Лепельскі раён, і хтосьці падумае, што о, якія яны там усе каўтунуватыя. То вось гэтая колькасць якраз кропачак паказвае на тое, што я там вельмі шчыльна пахадзіла, шчыльна распытвала. А вот заходнія раёны, ну туды яшчэ ногі так не дайшлі. І я думаю, калі там праехацца, а я абавязкова гэта зраблю, то гэта карта пакажа нам прыблізна аднолькавую шчыльнасць па ўсёй тэрыторыі Беларусі. Далей на ўсход, на дзіва, яны ідуць на самой справе яшчэ вот такая паласа Смалеччыны, Братшчыны, а далей проста не ведаю. Бо усялякім разе ў літаратуры не сустракаецца вось так часта, як у нас.
Ну вот колькі яшчэ здымкаў, вот славуты здымак Сербава, потым колькі здымкаў з нашага архіва, вот, які паказвае, і здымак з архіва ў Кракаве. Вось бачым, які ляжыць там вялізны, збіты каўтун. Яўна такі каўтун, ён там, можа, да пояса даходзіў. Вот збітыя валасы менавіта ў такім выглядзе. Ясна, што гэта той каўтун, які рэальна было назіраць. Але мы з вамі гаварылі, што каўтун для тэрыторыі Беларусі гэта не абавязкова боль валасоў, не абавязкова вось тое захворванне, якое мы можам назіраць звонку, можа толькі да гэтага звесці. Вельмі часта жанчыны, ну, ці, як проста зараз інфарманткі часцей за жанчыны, расказваюць пра боль у касцях найперш. Это можа быць нават слепата, урастанне вось ногці, калі ўрастаюць. У цэлым гэта проста вельмі баліць галава. І цэлы шэраг яшчэ сімптомаў яны атрымліваюць вось такое найменне. І зноў жа да пытання пра тое, што гэта звязана з брудам, нямытымі валасамі, там, у тым, што земляныя падлогі ў хаце ці штосьці такое, пра што пісалі падарожнікі 19 стагоддзя. З маіх інфармантаў, вось глядзім на карту. Каўтун быў, альбо на момант нашай гаворкі, ну, ёсць на той час, калі я гаварыла, это немало. Вось гэтыя кропачкі, ці ўсе яны ляглі на карту. Это паказвае на тое, што хвароба пры ўсёй яе экзатычнасці, вось як нам здаецца, яна ёсць. Вось гэта прыгожая жанчынка, зноў жа, якая у нас на прэзентацыі, гэта Бялынінскі раён. Калі расказвала пра народную медыцыну, і гаворка зайшла пра каўтун, яна сказала, што яна насіла гэты каўтун, і вось гэты здымак яна з каўтуном. Вось ззаду на валасах у яе каўтун. І зноў некалькі словаў пра прычыны. Адкуль жа ўсё ж такі? Ці толькі тут гэтыя занядбанасці, бруд і гэтак і так далей. Калі мы звернемся да этнаграфічнай літаратуры, прынамсі заходнееўрапейскай, то мы ўбачым, што вельмі часта Польшча, Германія, Літва, Славакія на сёння, Венгрыя вельмі часта звязваюць каўтун з уздзеяннем на чалавека дэмана. І вось як бы фіксуецца тут на слайдзе гэта бачна, такое паралельнае найменне, калі адным і тым жа словам называецца і каўтун у чалавека, альбо там у коня ў хвасце, і адпаведны дух. Ну, вот такі чорцік, як бы яго назваць, дэман. Але для тэрыторыі Беларусі вось такія наўпроставыя судачыненні, звязванні хваробы каўтуна з дэманам вельмі рэдкія. Вось мы глядзім на мапе. Это тое, што я канкрэтна адшукала і знайшла. Я тут, правда, не фіксавала каўтун у хвасце ў коня, там это часцей все-таки, што яму там ці добрахожы зрабіў, ці хтосьці яшчэ. Але ў цэлым вельмі рэдка. І вось тут мы ізноў жа вяртаемся да таго матыва, пра які гаварылі мінулы раз, да тых вераванняў, што каўтун то, аказваецца, ёсць у кожнага. І што ён дзесьці там сядзіць, спіць, і вот ён неактыўны, і выходзіць наверх, калі, вот як бабуля кажа, яго надо ўстрывожыць, узнервіць, устаўчы. І вось у сённяшнім такім калямедыцынскім дыскурсе, зноў жа паўтаруся, калямедыцынскім, на першае месца па такіх прычынах захворванняў ставяцца нашы славутыя нервы.
І вось якраз прычынай узнікнення каўтуна, яго вывядзення вонкі, якраз і пазначаюцца нервы. На сёння, вот нават кажа бабуля мне, это страшна балець. Яна называецца каўтун. Ой, пропустила А по-научному што? Нерв. Ну, тут хацелася паказаць вось тое, што такая як бы унутраная зададзенасць каўтуна, разуменне яго як своеасаблівай чалавечай субстанцыі, якая жыве ўсярэдзіне нашага цела, яна прыводзіць да персаніфікацыі, успрымання каўтуна ў пэўных чалавечых катэгорыях. І вось тады нават пачынаюць адрозніваць каўтун і каўтуніца, таксама на мапе, там, дзе вось пашыраныя ўяўленні пра адрозненні па полу. Праўда, і адносна вот знешні выгляд. Калі мы глядзім на знешні выгляд, то можам адрозніць каўтун ці каўтуніца. Вот. Ці самец, ці саміца. Гэтаксама датычна да каўтуна. Вось такая убудаванасць гэтага каўтуна у вось чалавечы мікракосам пацвярджаецца ім прыпісваннем каўтуну своеасаблівых яго уласных жаданняў у ежы. Каўтун нешта любіць, так як і мы з вамі, а можа пратэставаць супраць якіх прадуктаў. Вось адзін з запісаў падвінскіх, полацкіх, калі хочацца, бабуля расказвае, як і хочацца да зарэзу сасысак, як яна кажа, не сасісак, а сасысак. Хочацца, проста не можа перажыць. І вот не атрымаўшы гэтых сасысак, у яе пачынае бунтаваць каўтун, пачынае ламіць косці, і з'яўляюцца іншыя сімптомы. Ці яшчэ вось тут гэтаксама, кажа бабуля ў Хоцімскім раёне, яна захацела чаго-то з'есць і не з'ела таго. Вот не з'ела таго, што захацела ці яна, ці той унутраны каўтун, і затым вось пачынаецца такая рэакцыя. Тут, перш чым каментаваць вось гэтыя мапы, я звярнуся да яшчэ аднаго вельмі дзіўнага такога матыву датычна каўтуна. Не такога частага, але тым не менш. Аказваецца, каўтун то не проста з'яўляўся у чалавека, нават хай сабе і скручваліся валасы, як вось рэакцыя на вот гэтае ўзбунтаванне ўнутранай субстанцыі. Але той жа каўтун мог станавіцца дзейсным, магічным, лекавальным сродкам. Што я маю на ўвазе? Даволі часта па тэрыторыі Беларусі запісваецца такі матыў. Чалавек хварэе. Той сродак, гэты сродак, нічога не дапамагае, шапталі, нічога не дапамагае. І вось тады ён сам ці з дапамогай магічных спецыялістаў прыходзіць да такой высновы, што трэба запусціць каўтун. Самому запусціць каўтун. Каб яго запусціць, гэтаксама існуе цэлы шэраг магічных маніпуляцый. Ад самых такіх відавочных укруціць у валасы нешта ліпучае, вакол чаго яны пачнуць зліпацца, альбо туды паліць адварамі пэўных зёлак, цэлы шэраг. Альбо у выніку замову. Вот бабуля расказвае, што упала на ногі. Была маладая яшчэ даволі дзяўчына, і, як яна кажа, упала на ногі. Не магу хадзіць, баляць ногі, не магу ступіць. Усе там на работу ці на вечарынку, а я ляжу. І вот гэтаксама ёй кажуць, што трэба заліць каўтун. І вось яна ідзе да бабулі, тая ёй шэпча, дае ваду, і кажа, што прачынаюся назаўтра, а валасы ўжо збіліся. І тут мы бачым
вот такі мы яшчэ далей пра гэта колькі скажам словаў, як такая вот наогул агульналікавальная стратэгія у народнай медыцыне, як імкненне вывесці ўнутраную хваробу вонкі, каб нам пачаць з ёю камунікавацца з этой хваробаю. Усё ж таки прасцей, калі яна, ты яе бачыш, калі ты можаш з ёю гаварыць, яе там памацаць ці што. І вот гэтых каўтун яго выводзілі наверх. Затым ужо вельмі шырокі шэраг варыянтаў маніпуляцыі з гэтым каўтуном, колькі ён мусіць быць, як яго трэба адразаць, як яго трэба адцінаць, ці яго не трэба адцінаць. Тут я скажу одну важную такую рэч, не датычна каўтуна, але і каўтуна таксама, але датычна народнай медыцыны ў цэлым. Чым стары, наогул датычна традыцыйнай культуры ў цэлым, чым старэйшая нейкая з'ява, сімвал, абрад, уяўленне, чым далей, чым глыбей яно ідзе ў архаіку, тым больш ён будзе мець варыянтаў, аж да ўзаемавыключэння. Чым маладзей, тым все аднастайна. Я ўжо тут баюся ізноў чапаць эту карону, якая яшчэ на сёння наогул не зразумела, што гэта. Але даволі вот такія маладыя хваробы, якія ўзніклі недавно, скажем, не то, што яны ўзніклі недавно, яны былі апісаныя, скажем, недавно урачамі, і іх уяўленне пра іх вельмі катэгарычнае. Раз, два, три, 4, 5, лікаваць іх, раз, два, три, все. Чым старэйшае гэта ўяўленне, народнае, тым такая разбежка, такая велізарная разбежка. Но з тым жа каўтуном. Можна адразаць, нельзя адразаць. Калі яго адрэзаў, вот тут на гэтых мапах што паказана, тут дзе з чырвонымі квадратикамі, гэта паказвае як бы выдаленне адрэзанага, адцятага каўтуна вонкі. Яго адкусвалі, адсекалі, выпекалі, адбівалі каменем, выкурвалі, вылівалі, змывалі зёлкамі, далей пайшло. Закапвалі ў зямлю, часцей за ўсё палілі. Бачым, гэтыя чырвоныя квадрацікі гэта палілі. Альбо яшчэ гэтаксама вельмі часта, асабліва па лесе, пускалі на ваду, на бягучую ваду. А вось іншая мапа паказвае нам на тое, што гэты адцяты каўтун яго хавалі ў хаце. І вось я зараз скажу, можа, нават крамолу, я сама пакуль з цяжкасцю укладаю у сваё разуменне. Бабуля кажа, а ён у мяне за іконай ляжыць. Каўтун. Вось той, якога, можа, чорт заявіў. Ляжыць за іконай, разам з грамнічнымі свечкамі, допустим, ці з іншымі святымі атрыбутамі. Альбо кажуць, што трэба пакласці на страсе, на крышы, над хатай, прычым над парогам. Бабуля кажа, каб я пад ім пастаянна хадзіла, туды-сюды. Ён як бы ўсё адно сядзіць над этой галавой. Альбо цэлы шэраг запісаў, калі каўтун хавалі разам з чалавекам у труне. Ён там захоўваўся дзесьці, неістотна ўжо дзе, а затым па смерці, як тая частка, як гэта яе ўнутраная ці яго субстанцыя, якая у выніку пэўнай хваробы была выдаленая вонкі, але па смерці яна, як тыя зараз хаваюць гэтыя ўстаўныя сківіцы, яна мусіць ізноў быць злучаная з носьбітам. Такія расказы палескія, што пахаваў сын маці, а яна яму сніцца і сніцца, сніцца і сніцца, просіць, сынок, а ты ж там маё мне не паклаў, я ўжо там не памятаю дакладна. І сын разумее, што ці там падказваюць, што каўтун жа забыўся палажыць, і ён там адкапвае трошку магілку і кладзе.
Ну, можна гаварыць пра тое, што каўтун надзяляецца здольнасцю да самастойнага існавання за межамі цела. Вось адцяты ён адзін з такіх запісаў. Вось это Клічаўскі раён унізе, вось жанчынка, што здымак расказвала, што у яе толькі пачынаў звівацца каўтун, яна яго адрэзала і палажыла ў шуфлядку, ну і кажа, лежаў, а потым праз некаторы час адкрывае, а там цэлая шуфляда поўная валасоў. Словом, это можна працягваць да бясконцасці, у нас час бяжыць. Комплекс уяўленняў, звязаных з каўтуном, вельмі распрацаваны ў нас. Па частаце прычын, якія на сёння, ці вот мне давялося фіксаваць уласна самой, это перапалах. Это калі валасы звіваюцца ў выніку вельмі моцнага стрэсу. Калі расказвае, успамінае жанчына пра сваю маці, калі прыйшлі фашысты, паставілі бацьку і дзяцей да сцяны і вось навялі вінтоўку і сказалі, што застрэлім. Дзяўчынка расказвае, што, ну, бабуля расказвае, яна тады, будучы дзяўчынкаю, успамінае, што назаўтра ў маці звіўся каўтун. Ну, але гэта з ваенных страшных гісторый. З больш такіх прыземленых гісторый пра тое, што пра мужоў, дарэчы, калі кажа, пра сябе жанчына расказвае, кажа, за мной мой п'яны ганяўся з сякерай, ад яго там дзяцей хавала і сама хавалася, назаўтра ўстала, каўтун звіўся. Але тут, вось якраз на гэтым слайдзе я хацела паказаць, што часам, і не толькі датычна каўтуна, мы назіраем вот такія абсалютна паралельныя ўяўленні ў самых розных частках славянскага свету, не толькі славянскага, нават з пераскокваннем такім. І вот мы бачым такі вот апендекс, это у нас там, дзе Хоцінскі раён, Краснапольскі раён, Касцяковіцкі раён. Там, як каўтун, называюць не валасы збітыя, а болькі. Вот такое пашкоджанне скуры, такое раздражненне. Зараз вот я хацела вам яшчэ паставіць адну бабулю, Купіна рассказала. Рожа еще рожа вот такая, какая краснота становится. Про рожу говорит. Ну, да без я-то знаю. И снова так говорить, тоже ж так просить Бога. Первым разом, добрым часом, и сама же собою, вечернюю зарею, раннюю зарею, заря зарится, Господня помощница. Боговарию там из стани, рожу рожицу, прекрасную девицу, и ты, колтун-колтунец, прекрасный молодец, ходи к нам мед, вино выпивать, а в Тане повек не бывать, крови не полить и сердце не сушить. Я ж тебе выговариваю из костей, из мощей, из жил, из пакости, из буйной головы, из громкого голоса, шутках ушей, из ярых очей. Я ж тебя выговариваю, высылаю на сухие болота, на гнилые колоды, там тебе гулять и буять, и какой-то махать, а в Тане повек не бывать, крови не полить, сердце не сушить. А что такое колтун, вы сказали? Колтун тоже та самая рожа, и колтун это такие самые в входе пятнами красными. А от чего это бывает? Это бывает тоже из вачей. Из вачей бывает. Вот эта рожа бывает из вачей. Боже, я не скресалец, а вот теперь уже тогда я была... Ну, бабуля про себе далей пачынае расказваць. Як бачым, там каўтун параўноўваюць з рожай. Кажа, што это каўтун бывае з вачэй, з року. І таму вось гэты на ўзроўні нашай такой будзённай свядомасці, калі мы кажам там замарыць чарвячка ці перагрызці чарвяка, фактычна это такія далёкія вось водгаласы тых нашых старых уяўленняў пра тыя валасы, якія вырастаюць не толькі на целе, але і на ўнутраных органах. І паказваюць на арганічнае ўваходжанне гэтых воласы, змеі, чарвякападобных хваробаў у чалавечым мікракосм. Я гляджу на гадзіннік, у нас яшчэ шмат хваробаў наперадзе. Таму я зараз так даволі хутка прабягуся
Як же так атрымалася, што існуе такая вялікая разбежка ў колькасці гэтых хвароб? І можа гэта адны і тыя ж хваробы, толькі пад рознымі назвамі вось у розных месцах? І такое таксама бывае. Тое, што для наймення хваробаў на тэрыторыі Беларусі існуе вельмі вялікая колькасць лексемаў. І, як правіла, яны вось гэтыя найменні адбіваюць некалькі асноўных, вось такіх паказнікаў, некалькі асноўных матывацый для наймення. Найперш гэта сімптом. Калі хвароба называецца згодна з тым, што ў нас баліць. Вот якія-небудзь там крыксы, плаксы, вось потому што крычым, плачам. Ці ламавіца, ламата, і цэлы шэраг іншых. Зразумела. Паказальна тое, што вялікая колькасць назваў і нават увасобленых на ўзроўні сімптомаў арганізавана вакол канцэпту крывізны. Наогул хвароба, як кажуць, калі не ўморыць, дык скрывіць. Ці не кожная хвароба можа быць апісаная альбо на ўзроўні наймення, альбо на ўзроўні вобраза хваробы, як ён прадстаўлены ў замовах, у апісаннях, альбо на ўзроўні нават такіх персанажаў, як там баба Каргота ці тая ж баба Яга касцяная нага, это фактычна крывая баба, раз на касцяной назе. Яны так ці інакш вось закранаюць гэты матыў крывізны. Наступны блок абапіраецца на абазначэнне хворай часткі цела. Тут мы ўжо тая ж залатніца, пра якую мы гаварылі, грудніца, зубішчы, завушніца. І таксама цэлы комплекс. Яшчэ адна група указвае на прычыну, падкрэслівае на прычыну. І тут мы мінулы раз гаварылі пра розныя прычыны, зараз толькі колькі можна успомніць пра тое, што ў якасці прычынаў маглі быць атмасферныя з'явы. Вось тут якраз падвей, навей, віхор, ветранка і так далей. Жывёлы. І тут я толькі вельмі так у пару словах хацела б нагадаць пра тую хваробу, якая і да сёння яшчэ жывая, ці ўяўленні пра яе жывыя, прычым не толькі ў вёсках. І нават у часе маіх лекцый з настаўнікамі даводзілася, там на іншай тэме, не пра народную медыцыну, але закранаючы пэўныя аспекты, даводзілася неаднаразова чуць, што вось такія эмансіпаваныя, гарадскія, такія вось маладыя настаўніцы кажуць, што да, і там у майго дзіцяткі, мне там мама, свякруха, бабуля вось дапамагала выгнаць этую шарсцінку, свіную шчэць, ці там каціныя малакосці. А гэта якраз вось тыя немачы, якія бываюць, калі цяжарная маці альбо ногой подкидае вось хатніх жывёл, зараз мы ўжо не надта іх подкидаем, зараз мы ўжо іх так люляем, уже так не можам, што проста вось што калі ўжо надта празмерна кантактавала з касматымі жывёлінамі, то затым у маленькага дзіцёначка на спінцы будзе такая пустка, якая не будзе даваць спаць, і потым гэтую пустку трэба будзе. І зноў жа пустка, вось валасы, ключавое слово нашай сённяшняй лекцыі. Яе трэба будзе выгнаць. Вот гэты шэраг хваробаў. Калі пачынаецца лекаванне, то яно разгортваецца вакол цэлага шэрагу працэдур, якія натуральна ўключаюць у сябе тыя ж самыя кампрэсы, і вось цеплавыя працэдуры, і там змыванне, прыкладванне нейкіх мазяў адмысловых. Але пры гэтым у вельмі вялікай ступені народны медыцынскі рытуал вытрымліваўся як магічны акт, як сімвалічны кантакт з
іншасветам, я так это напісала ў такім вельмі шырокім разуменні іншасвету, што ў цэлым кіравалася на гарманізацыю чалавечага арганізму. Наогул, вось цэлы шэраг уяўленняў, калі вось так праводзіць рэканструкцыю, ён паказвае на тое, што вот у шэрагу рытуалаў медыцынскіх мадэлюецца пераход чалавека на той свет, там, так бы мовіць, ацалення, і затым вяртанне адтуль у новай якасці. Асабліва на ўзроўні замоваў у нас будзе пра гэта асобная размова. Але цэлы шэраг медыцынскіх маніпуляцый сімвалізуе сабою акт другога нараджэння і звязанага з гэтым абнаўлення арганізму. Вось гэта другое нараджэнне, яно, як правіла, для ўсіх можа быць, для ўсіх. І нават калі мы з вамі сёння пачынаем пры пэўных такіх станах выцірацца падалом альбо бялізнай, па вялікаму рахунку мы гэтаксама звяртаемся да мадэлі другога нараджэння. Але для маленькіх дзетак, якія яшчэ не так далёка адышліся ад таго свету, яна яшчэ вельмі блізка. І таму ізноў жа гэта рэканструкцыя, паўтараю. Але вось эта мадэль вельмі наглядная, вельмі відавочная. Працуе тая схема, калі хворае дзіця трэба нарадзіць наноў. І вось калі там маленькае дзіця маці раілі захоўваць тую кашулю, якую яна нараджала, і яна тройчы прымае праз вось гэтую кашульку і тройчы пераступае праз это дзіцятка і кажа: чым цябе радзіла, тым цябе лячыла. Усё гэта вельмі так, проста навідавоку паказвае на эту семантыку другога нараджэння. Вы бачыце цэлы шэраг найменняў дзіцячых хваробаў. Натуральна, не ўсё мы зараз, не пра ўсё зараз кажуць, і зноў жа цэлы шэраг рэгіянальных такіх з'яваў. Можа, адсюль я толькі скажу пра знос. Гэта хваробы, пра якую расказваюць Лельчыцкі, Лунінецкі, Іванаўскі раён, гэта вось той кавалачак. Это хвароба, якая бывае, калі на вуліцы сустрэліся дзве маці з маленькімі дзецьмі, з маленькімі немаўлятамі. Адна нясе на руках, зараз мы ў вазочку возім, і другая нясе на руках. І вось калі маленькіх зусім, да тых, пакуль першы зуб з'явіцца. І вось калі адна маці сваё дзіця падыме вышэй другого на руках, тады вось тое дзіця, што ўнізе, тое будзе плакаць. Цэлы шэраг замоваў і наогул памоцных сродкаў. І так пра кожную хваробу можна казаць. Але нам цікава тут яшчэ тое, што вось гэтае лекаванне дзетак маленькіх, калі ў такім блоку, яно паказвае на тое, што уласна лекаванне немаўлят, зусім немаўлят, яно вельмі часта разгортвалася, ці лепш сказаць, што яно ў полюсе паміж жыццём і смерцю, яно вельмі часта схілялася да вось гэтага адмоўнага полюса. Што я маю на ўвазе? Вось калі ў дзіцяці эпілепсія, дзіцячая эпілепсія, вось радзімік, дзецкая, дзяцінец, мы пра яго мінулы раз узгадвалі. І маці ідзе да знахара. Дзіця пакутуе, дзіця не расце, чорнае, не есь, вот гэтыя прыступы. Цяжкая хвароба. І знахар кажа: ты прыйдзеш з гэтай вадой, абмыеш дзіця, дасі яму папіць, і дзіця альбо паправіцца адразу, альбо памрэ. Уяўляеце стан маці,
калі яна ідзе з этой вадой да свайго дзіцёнка, як я не магу сабе ўявіць. Тым не менш, такіх запісаў шмат. Пры гэтым у шэрагу выпадкаў бабулі не проста там узгадвалі, а казалі пра свае ўласныя вопыты. І казалі, я там несла, траслася, сэрца замірала, і сама была чорная, як там гэты дзіцёнак. А потым паказвае мне там на здымак. А цяпер ён там дырэктар завода. Як дала, і ўсё, і больш ні разу не кідала, і не біла, і ці ён там такі, ці яна там зараз і там актрыса ці што-небудзь такое. Хваробы скуры. Гэта тое, што да сёння вельмі актыўна лекуецца з дапамогай народных сродкаў. Вось тут тая ж рожа, пра якую гаворка ішла, нават на ўзроўні афіцыйнай медыцыны. Часам доктар, правда, так ціхенька, не ў голас, канешне, ў картку не напіша, але скажа, ўсё ж такі пашукайце вы бабку. Хірургія. Тут валасня трэба было напісаць, бо гэта як бы запаленне косткі. Хірургія, проста няма ўжо часу гаварыць пра гэта ўсё. Псіханеўралагічныя хваробы. Гэта тыя хваробы, як бы прычына якіх вельмі часта бачылася альбо ў зламысным уздзеянні іншага чалавека, альбо якраз у пранікненні ў чалавечае цела дэманаў у тым ці іншым выглядзе. Прынамсі, падучае, радзімец, тое ж самае п'янства, гэта як уздзеянне такое самых розных супраціўнікаў роду чалавечага, так бы мовіць. І гэтаксама гэты блок да сёння ў беларускай вёсцы, не толькі ў вёсцы, захоўвае такую актыўную пазіцыю, калі звяртаюцца да магічных спецыялістаў, да шаптуноў. Тут яшчэ цэлы шэраг, канешне, дзіцячых немачаў, заікання, той жа энурэз. Але ўсё гэта звязана якраз са сферай такой псіханеўралагічнай. Уласнае лекаванне. Это пра кожную хваробу можна гаварыць. Але ўсё ж такі, так, калі вельмі коратка, то яго можна прадставіць, сабраўшы гэты блок запісаў, то можна як бы размеркаваць для, можа, класіфікацыі, ці каб убачыць ўсё ж такі, як працуе рытуальна-магічнае лекаванне у шэрагу такіх блокаў. Першы. Хваробу трэба адшукаць. І сёння, нават не трэба там казаць пра бабу. Перш за ўсё трэба зразумець дыягназ гэты атрымаць, на што ж ты хварэеш. Але ў традыцыі выяўлення хваробы это вялікі крок да яе пераадолення. І часам, зразумеўшы, што ты хворы, і агучыўшы гэту хваробу, яе можна перамагчы. Вось тут што мяне ўражвала, так, ужо мы так стаміліся, можа, трошку павесялеў, бо мы пра такія страшныя рэчы гаворым. Калі дзіця пісаецца доўга, ўжо такое, падшкольны ўзрост яшчэ пісаецца. Тады бабулі раяць, як з гэтым трэба працаваць. Трэба, каб дзіця, пасля таго, як уночы налавіла рыбы, падышло да печкі, дзе стаіць качарга. Узяцца да гэтай качаргі, за гэту качаргу і сказаць: «Качарэжачка, моя мамка, прызнаюся табе, што я сёння ўсцаўся». Што тут, пабачайце, не выкінеш з песні слова. Дзіця агучвае гэтую сваю бяду. Вось гэта мусіць дапамагчы. А яшчэ больш. Это, скажем, с усходняй Беларусі запіс, а з заходняй Беларусі у той жа сітуацыі. Трэба было, каб дзіця у часе імшы у касцеле, не крычаць натуральна,
а сказаць: прызнаюся ў касцеле, што пісаю ў пасцелі. І ну, і тады дапаможа. Але это пра тое, што вось гэтае выяўленне хваробы, яно вот вядзе да перамогі над ёю. Гэта выяўленне, яно часцей за ўсё тычыцца захворванняў скуры. Калі іх абводзілі, вот там тыя ж барадаўкі, абводзілі, абносілі і гэтак далей. Потым, калі вось ячмень на воку. Словом, трэба, вось хваробу на пачатку трэба знайсці ў сябе, і нават тое ж вот вывядзенне каўтуна вонкі, это таксама як выяўленне хваробы. Наступны вот крок – это выдаленне з цела. Можа, я сюды вось пераскочу, каб паглядзець. Хваробу з цела шляхам магічных працэдураў вымывалі, злізвалі, высмоктвалі, выдзімалі, выкочвалі, выціскалі, выгрызалі, высекалі. І вось я паставіла 3 кропкі, цэлы шэраг іншых вось маніпуляцый, накіраваных на тое, што хвароба ўжо ўспрымаецца ў пэўных матэрыяльных субстанцыях. Паўтаруся, это не тая хвароба, з якой трэба дамовіцца. Тыя хваробы мы ўжо пакінулі ў спакоі. Зараз мы гаворым пра тыя хваробы, якія трэба выдаляць. Вось мы выкідаем сцену. І разуменне яшчэ хваробы ў такой матэрыяльнай вось форме вяло да таго, што хваробу можна было напалохаць, падмануць, перадаць іншаму і нават прадаць. Вярнуўся трошку назад. Пасля вот такога выдалення з цела і адпраўлення, вось гэтаксама магло быць яе і знішчэнне. І калі мы гаворым пра знішчэнне, вось сюды, то ну як знішчыць хваробу, калі яна прама на целе? І тады вось маніпуляцыі пераходзілі на атрыбут дублёр альбо хворага, альбо матэрыяльнай хваробы. Вельмі часта гэта рубашка з хворага, кашулька, гэта мерка, вот калі мералі, а потым з ёй нешта рабілі. Словом, хвароба як бы пераносілася на штосьці, вот на такога своеасаблівага дублёра, но з якім ужо натуральна можна было вось потым паводзіцца як з гэтым змеем на сярэднявечных карцінках. Натуральна, я казала, што ці не кожная медыцынская дзея, акрамя сваёй знешняй прагматыкі, тыпу сагравання, ачышчэння і іншае, выконвае функцыю знакавую. Нясе паведамленне, адрасаванне альбо дэману хваробы, альбо духам, якія спрыяюць у працэсе лікавання. У любым разе, абсалютная большасць вось актаў магічнай дапамогі – гэта дыялог. Гэта дыялог. Хай сабе ў выніку гэтага дыялога мы свайго партнёра заб'ём, засячом, спалім, тым не менш распачынаецца як дыялог. Натуральна, лікавальны рытуал уключае замовы, шэпты, малітвы. Мы будзем пра іх гаварыць на нашых апошніх занятках. Натуральна, уключае лекі расліннага і жывёльнага паходжання. Это цэлы, вельмі цікавы і асобны свет. Гэтаксама уключаны ў сістэму магічнай медыцыны. І гэта не толькі выключна, не толькі тыя парады, якія абапіраюцца на хімічныя, скажам, уласцівасці вужовай скуры альбо мёда. Ну і на фоне вось этой бабулі-знахаркі з паўднёвай Пскоўшчыны, пачатак 19 стагоддзя, я хочу падзякаваць за ўвагу і яшчэ раз пажадаць усім здароўя. Я чакаю пытанняў. Я, можа, пакуль пытанні, я хочу падзякаваць за
тыя пытанні, якія я атрымала мінулы раз, я шчыренька перагледзела. Першае было ў нас адносна голуба. Голуб на самой справе ўключаны ў сістэму народнай медыцыны. Аднак гэта вось пры дапамозе яго крыві, пры дапамозе мяска, так бы мовіць, і нават голубіны памёт уключаўся ў магічныя маніпуляцыі. Вось такіх светапоглядных тлумачэнняў я не знайшла. Магчыма, яны для нас не актуальныя. Магчыма, проста яшчэ не запісаныя. Бо кожная экспедыцыя яны вось нешта прыносяць новенькае. І ў нас была вельмі цікавая гаворка пра боль на тым свеце. Я перагледзела асабліва абміранне. Гэта такі жанр, дзе апавядаецца пра адчуванне чалавека, які знаходзіўся ў стане летаргічнага сну і вяртаецца на зямлю і пачынае расказваць пра тое, што адчуваў. Там няма болю, ніхто не гаворыць пра боль, але паслядоўна узгадваюцца выпадкі, калі баліць таму чалавеку, хто саграшыў. Боль як і ў нашым свеце можа быць карай, але і нават на тым свеце сабакі ірвуць, ці там яшчэ штосьці за тое, што ты прыносіў пакуты тут, будзеш цярпець іх там. Хоць это, власна, можа не боль, тым не менш, тое, што бліжэй да ўсяго. Яшчэ раз дзякую. Чуваць? Чуваць. Может, пару рэплік, потому что, каб не збіцца на курс лекцыі, так? Вялікі дзякую. Я думаю, што зноў это ваше вынаходніцтва, што не ўсе, але вялікая колькасць хваробаў, менавіта з імі трэба дамовіцца, паставіць на месца. Зараз перачыпаў замовы менавіта да гэтай сустрэчы акадэмічны зборнік. І там сапраўды звярнуў увагу, што за лытніком, спрабуюць менавіта дамовіцца і паставіць на месца. Это вельмі прынцыпова і важна, каб не пераблытаць гэтай хваробы. І важна, што ўжо цяпер ведаем, што такое златнік, таму што 30 год таму я чытаў, я не уяўляў сабе, што гэта такое златнік. Можа, якая плямка, ці можа нейкі апендыцыт, а зараз вы вельмі дакладна гэта прапісалі. Некалькі такіх рэплік заўваг. Жаба – это не проста жывёла ў арганізме, а это архетып, з якой у многіх народаў з'явіўся увесь свет. І таму ідзе архетып нараджэння, царыцы, багародзіцы, жабка царэўны і так далее, вот гэтыя фрагменты. Другое – змей, чарвяк. Это вялізны эзотэрычны архетып. Змей, маланка, генетычны код, ДНК і так далее, и так далее. Одна линия. И спрошенная змей, червяк у психологии, СВП и так далее. Червяком называется пищевод, и весь комплекс психиатрических неприятностей от комы, в горле комка до запора и так далее. И весь этот блок называется червяком. И так само это может быть и с народным пересечением, и где так само в этой линии. И тому у кожного человека, вядома, есть пищевод, и когда его выдавить, то человек тогда не сможет жить. Гэты момант. Наконт каўтуна, там з аднаго боку вялізны блок салярных сімвалаў, сонца, Венеры і так далей. І сонечныя прамені, і душы людзей, і там пачынаючы з потопа, другого перахода і так далее. Это такі глобальны архетып, так? І наконт каўтуна, это, моя медпадрыхтоўка універсітэцкая дае право фантазаваць, это можа быць просто псарыязныя дела, так? И практика у меня хварэлі на гэтую котики, собачки, тут уже есть практычны вопыт 10-годзя. Як и есть и выстрыгали, и раскручивали, и выпаливали, это уже практика 20-годовая. Это вот иншая ситуация. И может быть, видать, это псориаз, калтун, да, это, по-перше, там не только болото климат, а просто витаминоз. А витаминоз, неких витаминов может быть тем много, тем мало, перше, и другое при стрессе. Вот все эти чешуйчатые дела на коже, псориаз, калтун, это все от одного блока, и это сапраўды карысна. Это народная медицина и сучасная, она с этим сгодна. Когда псориаз и вот идет воспаление по коже, да, это значит, в организме проходят хорошие процессы, по какой-то гадости изнутри выбрасывается.
Ну, вот вялікі дзякуй, пакуль Ну, такая. щиро дзякую за дапаўненне, щиро дзякую. Насамрэч, правда, гэта можна раскручваць, паказваць на вельмі шматлікіх прыкладах. Але дзякую, тым больш погляд медыка, асабліва каштоўны. Я подготовка университета. Я филолог. Не медик. Зразумела. Проходили я курс факультативный. Жартую з гэтага. Як фольклор, да, то есть это у нас такая дисциплина была. Зразумела. Можно я еще вот сюда ж додам про жабу, что вот это все слушно, что было сказано, але у беларускай не толькі традыцыях жаба это яшчэ жанчына. Калі в орнаменте гэта дуб мужчынскі элемент і жаба жаночы элемент, і менавіта з тае самай прычыны, што гэта вот жыццядайнасць, множнасць, это і крымнасць, вот гэта вот все, это вот самае як бы касмічны момант это дуб, а хтанічны момант это жаба. Вот яны як бы вельмі несіметрычна гучаць, але яны пастаянна тут праяўляюцца як такая касмаганічная пара. Мы калі будзем гаварыць пра замовы, вось еўрапейскія паралелі, я там трошку тады яшчэ вот пра гэта закрану. Гэта вельмі цікава. Вельмі вялікі дзякуй, і это не толькі вельмі цікава, яшчэ так здорава зроблена прэзентацыі вашыя такія каштоўныя рэчы. Я забылася сказаць в самом пачатку, што шэраг ілюстрацый, ён, ну, як бы, можа, не тычыцца абсалютна строга тое, пра што гавару, але гэта альбо вот такія відныя бабулі-шаптухі, альбо кавалачкі з заходнееўрапейскіх вось рукапісаў такіх магічных. Яны настройваюць вось на ўспрыманне гэтага матэрыяла. І я вельмі люблю гэтыя сярэднявечныя зельнікі, наогул вот рукапісы сярэднявечныя, маргіналі на іх, это просто асобны свет. І вось гэтая карцінка, якая цяпер у нас вісіць, это таксама просто цуд. Просто дасканалы здымак, так дасканала зроблена. Ну, это не мой, конечно. Яго трэба рабіць карціну, конечно. У мяне пытанне, ну, наконт волоса, чарвяка, змея, это, ну, по сутнасці, это все заходзіць да вялеса, вот, ну, такі да гэтага хтанічнага галоўнага персонажа. Бо мы што самае падобнае таксама сустракаем у іншых традыцыях. Что это менавіта, это мяне гэта па сутна вот мяне ўразіла шчыра мушу сказаць, што вот гэты корань дрэва, дзе знаходзіцца змей, корань зуба, гэта як бы вось паралельныя рэчы, і ў корань зуба б'е маланка з тым, каб таго самага вялеса, воласа і забіць. Увогуле, это, ну, вельмі здорава, но таксама яшчэ больш звязвае ў адно гэтую цэласную карціну свету. Вельмі цікава, это трэба будзе таксама яшчэ гэта як бы дадумаць эту рэч. Так, але гэта якраз паказвае на яшчэ адну вельмі важную асаблівасць народнай медыцыны, што лекавальны рытуал вельмі часта абіраецца адпаведна з касмічнымі праектамі вось гэтай часткі цела. Калі для зуба гэта месяц альбо камень. Это вот тры такія вот браты, і яны ў замовах называюцца браты. Калі гэта залатнік, ён вельмі часта супастаўляецца з тым жа месяцам, альбо з аблачынкамі. Як месяцы, аблачынкі там па небу там ходзяць, разыходзяцца, збіраюцца, каб ты там залатнік там хадзіў і разбіраўся і вяртаўся на месца. Ці датычна той жа залатнік, там залатнічок, залатенечкі, ражок, і пайшло як бы да месяца. Таму это, ну, таксама важна бачыць, што адпавядае хворай частцы цела ў сістэме касмічных каардынат. Ну, вот я хочу гэта працягнуць, я выбачаю, там яшчэ пытанні ідуць. Вот на гэтай сістэмы касмічных каардынат менавіта. Вот, што я люблю згадваць гэтую месапатамскую замову ад зубнога болю, якая пачынаецца проста касмагоніяй. Неба стварыла зямлю, зямля стварыла ваду, вада стварыла рэкі, рэкі стварылі балоты, балоты стварыла чарвяка. І тады гэты чарвяк, а чарвяк это зубны боль, і тады і раскручваецца все назад, але вот як вы казалі, што трэба выявіць хваробу, а тут яшчэ не проста выявіць, но это ж тое самае, паставіць яе вот во всю гэту касмічную карціну. То есть не просто яе на паверхню выцягнуць, а мы яе як бы вот мы яе кантекстуалізуем цалкам.
Вот калі яна знаходзіцца ў сваім касмічным кантэксце, мы туды вот вельмі добра можам з ёй управляцца усімі даступнымі і не вельмі нам тымі Славно сформулировано. прыладамі вот такімі, всем этим касмалагічным інструментарыем. Это ж вот па сутнасці тое самае. Ну так. Вот вельмі Ну так. цікава. Мгм. Ага, Тетяна, давай, калі вас так давно чекаем. Дякую зноў. Асабліва за калтун, которым мяне так напужалі, калі я была малая, цяпер трошкі зразумела. Трішку гучней, калі ласка. Вы пачулі, Мгм. што дзякуй за калтун. Я дагэтуль, бачыце, змагаюся з наступствамі, калі мне было гадоў, можа 6 ці 8. Хочу асэнсаваць это. Але пра хваробу і в сістэме света, і што яе трэба паставіць, это заўсёды будзе звязана з змяямі і з балотамі. Калі вы казалі, што цела это яно так же разбіваецца, як і сусвет на свае часткі, то хвароба будзе заўсёды са змяямі і Жаль. ў балотах. Нам трэба Ніколі не- навучыцца жыць мірна з ёй. Ну да, Завжди. две часткі прысутныя. Я яшчэ хацела згадаць пра гельметатэрапію сучасную, внедрэнне глістоў, але ўжо часу няма пра гэта казаць. Это імуналогія гэтым займаецца. Ну да, Пэўна, ну. менавіта яна. Ты пра гэта больш ведаеш, конечно, чым я. Ну, Получается, Тут цікава тое, што вот сярод бабуль, ну, якая, можа, там 3 класы, што называецца, скончыла, чуеш рэчы, якія ўпісваюцца ў вось такія закончаныя, прыгожыя, касмалагічныя, філасофскія, этнапсіхалагічныя схемы. Вось што. І на падставе вот такіх запісаў можна праілюстраваць вельмі высокія, вось і дасканалыя тэарэтычныя матэрыі. да. там яшчэ рэпліка наконт праговора. Чуваць? Чуваць. Важно, что вы сказали, вот элемент проговорывания, знаходжения вот хворобы, да? То есть это в психиатрии, психологии основный момент лечения – проговорить проблему, и таким чином здымается психосоматичное захворывание. Вот это целком. То есть вот некто сказал, что правда, что нечто болит, и перестает там болеть, там залежности всякие здымаются. И вот тут огульный архетип психологии, психиатричный проговор у споведи, исповедь у христианстве, и бачым, что нечто подобное есть у паганстве, у язычестве, да, так само раить проговорить. Там был у костеля, согрешил у постели, там не только дети, там дорослые грешат, так само про это кажется, там больше дорослые проблемы, да, то есть не при костеле, как тут сказано, так. Вот эта линия, что элемент проговорывания, вот он існує, і як у сучасному мастацтві, так само той же акт мастацтва, той же акт спонтанного мастацтва, той же акт перформанса, і вот гэтыя рэчы, яны неяк так само у агульны малюнок свету кладуцца. Вот важно, что элемент проговорывания, он так само включается вот в эту менавіта лекавую модель, то есть просто проговорить, это психосоматика здымаецца, и тому той же калтун, той же псоріаз, і он таким чином лякуецца. Тому цалкам верагодна, што это не навукоўца. Дякую. Правда, цікава, да, дзякую. Дзякуй. Нам вот это, по идее, трэба заканчивать. Но Застаемся здаровымі. так, застаемся здоровыми. Шчыра жадаю здароўя, берагчы сябе. Так, так, дзякуй вам, тады уже отлучайте нас. Так, адключаемся. Мгм. Мгм. Так, это у нас вот